Я вось думаў, як гэта добра, калі ў цябе ёсць вусы. Гэта як запаліць паходню. Так, праўда. Для мяне гэта ўсё роўна, што лавіць фрызбі. Не? Так, дакладна. Вы гутарыце аб тым, як гэта добра мець вусы? Так. Для мяне гэта як блакітны колер. Вау. Так. Адчуванне як? Так, блакітны. Не? Для мяне мець вусы гэта як быць ваяром-вікінгам, які імчыцца па жыцці на крылах буры. Пачакай. На крылах буры? Ты можаш буру узяць і вікінг? Па праўдзе кажучы, не. Не. А ты? Не, нічога. Секундачку. Не. Я ведаў.